Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Надвор'е ў доме». Для Бога няма падзелу на царкоўнае і прыватнае жыццё. Павел проста і ясна пісаў пра гэта Калоскай царкве. Усё, што вы робіце словам або справаю, усё рабіце ў імя Господа Іісуса. Ці закрадае гэта сям'ю? Вядома. Хрысціянства паляпшае ўсё, бо ўсё, што робіць хрысціянін, гэта набажэнства. Дзіўная філасофія жыцця. Яна прыводзіць у дзеянне ўнутраныя матывацыйныя механізмы. У выкананні іх вялікае дабраславенне. Таму нельга выцясняць хрысціянства на завуголле штодзённасці. Сёння садкі, школы, універсітэты, працоўныя месцы светскія. Людзі перасталі чытаць і карыстацца Бібліяй. Гэта паўплывала на сем'і, а значыць, на грамадства. Не ўсе ведаюць, што заканадаўчыя рэформы 1905-1906 гадоў далі больш свабоды евангельскім вернікам. У 1920-е пратэстанцкія моладзевыя рухі склалі канкурэнцыю в ЛКСМ. З'явіліся бабсамол, хрыстамол, цвярозамол. Яны заклікалі да сумеснага вывучэння Бібліі, авалодання навуковымі спазнаннямі, узаемнай дапамогі і падтрымцы. Адзін гісторык-марксіст, ідэолаг у 1928 пісаў: «Юнацкімі кружкамі было ахоплена 1 700 000 чалавек. Ленінскі камсамол напружвае ўсе свае сілы, каб не аддаць ніводнага чальца класавай сям'і чужой ідэалогіі». Сёння таксама гучаць прыгожыя лозунгі, але яны не працуюць без перамены сэрца. Дык ад чаго ж залежыць надвор'е ў доме? Ці ад чаго залежыць шчаслівае жыццё сям'і? Ёсць розныя пункты гледжання. Светскі, прыняты ў грамадстве, і біблейскі, прыняты ў хрысціянстве. Давайце іх параўнаем. Уявіце сабе рэстаран з недарагой ежай. Мы мінаем яго і спакушаемся на прыгожы малюначак з фастфудам. Сёння фастфуд – гэта прапановы псіхолагаў, сацыёлагаў, ідэолагаў грамадскага жыцця. Дорага і некарысна. Нядаўна я прачытаў артыкул «Шчаслівая сям'я. Міф ці рэальнасць». Некалькі думак аўтара. Шчасце – гэта ледзь улоўнае унутранае адчуванне радасці быцця. Менавіта сям'я – гэта месца, дзе ёсць надзея атрымаць душэўнае цяпло, каханне, прыняцце, клопат, разуменне, спакой, адчуць поўнасць жыцця і здабыць шчасце. Шчаслівая сям'я – гэта калі я плюс я роўна мы. Я чытаў і думаў, напэўна, аўтар не ведае, што такое сапраўднае сямейнае шчасце. Так і шматлікія людзі вакол нас. Давайце звернем увагу на святы, якія адзначаюць у Беларусі. 15 траўня – Міжнародны дзень сям'і. 14 кастрычніка – Дзень маці. 21 кастрычніка – Дзень бацькі. 20 лістапада – Сусветны дзень дзіця. Што з усім гэтым рабіць? Толькі віншаваць адно аднаго ці шукаць шляхі для таго, каб сям'я стала месцам апоры грамадства, роста і дабраславенняў. Гэта важна, таму што сёння мы перажываем крызіс сям'і. Разводы, сіроцтва, непавага да бацькоў, страта пераемнасці пакаленняў. І вось мы чытаем у Паўла: «Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, як прыстойна ў Господзе. Мужы, любіце жонак і не будзьце для іх прыкрымі. Дзеці, слухайцеся бацькоў ува ўсім, бо гэта падабаецца Господу. Бацькі,
Не знеахвочвайце дзяцей вашых, каб яны не гублялі духа. Наша жыццё складаецца з важных дробязяў. Мы ўсе такія розныя і такія дзіўныя. Асаблівасці павялічваюцца ў колькасці і памерах менавіта ў сям'і. Штосьці можна падрэдагаваць, а штосьці застанецца з намі назаўжды. Насамрэч, не так важна, які ваш муж ці якая ваша жонка, значна важней, які ваш Христос. Пра гэта пісаў апостол Павел. Жанчыны, падпарадковвайцеся мужам сваім, як Господу, але як царква падпарадковваецца Христу, гэтак і жонкі сваім мужам ува ўсім. Мужы, любіце жонак сваіх, як і Христос палюбіў царкву і выдаў сябе за яе. Неаднойчы думаў пра словы Паўла да эфесянаў. Апостол прапануе разглядаць падпарадкаванне мужу як падпарадкаванне Богу, а мужу перамаць Хрысту ў любові да царквы. Павел злучыў сям'ю вакол Хрыста. У тэксце да каласянаў мы знаходзім галоўных герояў сям'і – жонку, мужа, дзяцей. Жанчына, як вядома, спадарыня жылля. Аднак, нягледзячы на гэта, у яе ёсць муж. Яна за яго спіной, за ім апошняе слова. Ці лёгка жанчыне падпарадкоўвацца мужу? Мне іншы раз здаецца, што мужчыны нагадваюць вартаўнікоў, суддзяў, пракурораў. У мужчын у антычным свеце была неабмежаваная ўлада. Ён як Зеўс на воблаку. У вачах маланкі, у руках гром. Я быў аднойчы ў ад'ездзе, прыехаў і пачуў ад дачкі, як нам было добра, а бутак ставілі дзе жадалі. Нядаўна жонка сказала: «Сергей, ты як арол на скале, за ўсім сочыш, усё трымаеш пад кантролем». Нашы дзеці, сыны, дочкі, яны залежныя. Добра ці дрэнна ім у гэтай залежнасці. Ім хочацца самастойнасці, каб ніхто не абмяжоўваў жаданне. Яны належаць да іншага пакалення і маюць сучасны тып мыслення. Аднак мову любові разумеюць усе. Яна, як пісаў апостол Павел, сукупнасць дасканаласці, ці ў іншым перакладзе напісана «вузел дасканаласці». Словы Паўла пра перспектыву. Сучасныя пераклады падкрэсліваюць адценні пяшчоты, клопату. Усё дзеля росту тых, хто побач з намі. Сапраўдныя сямейныя адносіны адрознівае узаемная цеплыня і пяшчота. Мне распавядалі пра маладую сям'ю, якая апынулася на мяжы разводу. Служыцелі шукалі сапраўдную прычыну праблем у адносінах паміж мужам і жонкай. Аналізавалі словы. Не знайшлі анічога істотнага, але жонка катэгарычна не жадала жыць з мужам. Аднак шматлікія сведкі прыгадвалі яго, грубіянства, непавагу, рэзкія словы. Зараз сям'я ў разводзе. Таксама і вы, мужы, жывіце з разуменнем жонкамі, аддаючы ім, як на слабейшай пасудзіне, пашану, бо і яны суспадчыніцы ласкі жыцця, каб не было перашкоды ў малітвах. Я жыў і вучыўся ў Санкт-Петербургу, калі горад святкаваў сваё 300-годдзе. Быў арганізаваны міжканфесійны камітэт, шмат розных мерапрыемстваў, у тым ліку і евангелізацыйных. Адзін з праектаў – сустрэча прэзідэнтаў амерыканскіх семінарый. Сакратар камітэта, рыхтуючыся да прыёму гасцей, часта паўтараў: «Няхай вашы жонкі усміхаюцца. Няма усмешкі – першая прыкмета сямейных праблемаў». Так, усмешка – люстэрка ўнутранага чалавека, а яго стан залежыць ад надвор'я ў доме. Гэта датычыцца і пытанняў, злучаных з выхаваннем дзяцей. Празмерныя прыдзіркі бацькоў, здольныя выклікаць раздражнення. Павел папярэджвае: не залівайце вогнішча, інакш вашы дзеці будуць баяцца прымаць рашэнне. Заклік Паўла: не знеахвочвайце дзяцей да бацькоў. Слухацца бывае няпроста. Паважаць бывае няпроста. Прамаўчаць і адысці ў бок бывае няпроста. Адна моя знаёмая часта паўтарала: складана, але можна. Галоўнае, навошта? У перакладзе слоў Паўла ёсць адценне. Жонкі, вы павінныя Богу паслухмянства мужу. Дзеці, вы павінныя Богу паслухмянства бацькам. Сям'я – аснова грамадства, культура грамадства, сродак евангелізацыі.
Сатана, руйнуючы сям'ю, руйнуе не толькі царкву, але і краіну. Між тым, надвор'е ў доме пачынаецца з надвор'я ў маім і вашым сэрцы. Давайте будзем шукаць соніка ў сярэдзіне сябе. Не хочу вернуть тех лет, где не было тебя, ни рук твоих, ни глаз, ни губ. Я жить хочу, любя. Я не хотела вновь прожить разлуки и дожди. Хотела б я перечеркнуть те пасмурные дни. Господь нам подарил любовь, откроем счастью дверь. Ты мудрости не прикословь, мы сможем все теперь. Господь нам подарил любовь, откроем счастью дверь. Ты мудрости не прикословь, мы сможем все. Поверь. Хочу лишь знать, способен ты вот так же не страшась пойти на все, на скорбь и боль, чтоб счастье удержать. Я не хочу вернуть тех лет, где пиршества тоски. Я жизни стрелки поверну на циферблат любви. Господь нам подарил любовь, откроем счастью дверь. Ты мудрости не прикословь, мы сможем все теперь. Господь нам подарил любовь, откроем счастью дверь. Ты мудрости не прикословь, мы сможем все. Поверь. Мы сможем все теперь. Господь нам подарил любовь, откроем счастью дверь. Ты мудрости не прикословь, мы сможем все. Поверь. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.